И до их подошли польские дети. Што можна сказаць пра гэтага хлопчыка, што яму сорамна быць беларусам? Фанетыка-фанематычны слых мы адчуваем, што ён не да канца сфармаваны. Як спецыяліст я скажу, што гэта ўплывае на пачатак маўлення. А як вы думаеце, чым адрозніваецца дефекталагічная дапамога в Беларусі і ў Польшчы? Ведаеце, я якраз лічу, што это не праблема, а што это якраз магчымасць, да, што это просто супер. Што б вы параілі бацькам, якія аддаюць сваё дзіцё жыць самастойна ў іншай краіне? А чого это вы так абагульняеце, спадарыня Воля? Я б не сказала, што беларусы... Я кажу тое, што мне людзі кажуць, бо яны рэальна баяцца. Абсалютна адрозніваюцца ад усіх гэтых забавак, ад усіх тэлевізараў. Дзіця не ўспрымае. Але хочацца проста сказаць такім бацькам: скажыце, калі ласка, шаноўныя, а калі вы вучыцеся чамусьці новаму, у вас што, адразу супервынікі? Ну, разам з тым свабодным светам, бачыце, як какой-то скептык крышко. Таму што вот гэты патэрналізм, пра які вы гаварылі, мы чакаем, што вам прынесуць. Бацькі кажуць дзіцяці: перажывеш, мы не такое ў 90-е перажывалі. Спадарня Інна, скажыце, калі ласка, з вашага досведу, якія праблемы ў беларускіх дзяцей ёсць у Польшчы? Ну, ведаеце, это такое пытанне вельмі шырокае, якія праблемы ёсць у Польшчы. На розны ўзрост розныя праблемы. Калі гэта маленькія дзеці, то, канешне, гэта самы пачатак маўлення, і ў гэты час трэба проста адаптавацца з навакольнымі гукамі, з навакольнай мовай, назапашваць той слоўнік, з якім это малое дзіцё пачне размаўляць. Гэта білінгвы заўсёды, таму што ў сям'і гэта адная мова, а навакольная мова іншая. Гэта адная праблема. Старэйшая гэта школа, і, канешне, там ужо могуць быць іншыя адносіны і паміж дзецьмі, і паміж вучнем і выкладчыкам. І гэта могуць быць праблемы ўжо такога парадку наладжвання камунікацыі, неумення выказаць сваю думку, таму што не хапае таго ж самага слоўнікавага запасу, альбо нават булінг з боку польскіх дзяцей у адносінах да нашых. Так што, які ўзрост возьмем, там свае праблемы. Так, глядзіце, я вам прывяду прыклад, які мне гаварылі дзеці в маёй практыцы. Вот ёсць дзяўчынка, яна ў 8 класе. Клас зборны. Там ёсць польскія дзеці, украінскія дзеці і беларускія дзеці. І неяк так у Польшчы выходзіць, што беларускія дзеці, яны больш прымыкаюць да украінскіх дзяцей, чым да палякаў, калі ёсць в класе колькі украінскіх дзяцей. І вот яны былі на пераменцы, быў перапынак у іх, і наша беларуская дзяўчынка, яна гаварыла з украінскімі дзяўчынкамі, ну, зразумела, якой мовай, расейскай мовай яны гаварылі. І да іх падышлі польскія дзеці і сказалі, што тут не належыць размаўляць па-расейску, што яны мусяць мовіць па-польску. І это яе абсалютна не проста ўразіла. Яе это настолькі траўматызавала, што яна закрылася, і ёй абсалютна складана зараз даецца вывучэнне польскай мовы. Гэта, канешне, цяжкая сітуацыя. І у першую чаргу, канешне, трэба параіць бацькам заняткі, сустрэчы з псіхолагам для таго, каб зняць вось гэтую траўму, так сказаць, ад вось гэтага выпадку. Але я б сказала, што гэта таксама вельмі залежыць ад бацькоў, якія маглі перагаварыць са сваёй дачкой, знаходзячыся ў Польшчы, я думаю, што не першы год. Таму што мы не можам проста адасобіцца ад той сітуацыі, якая сёння ёсць у свеце. І калі у Польшчы вельмі актыўна і ў прэсе, і ў тэлебачанні, і ўвогуле ў размовах абмяркоўваецца агрэсія Расіі супраць Украіны, то польская мова умоўна пад забаронай, расійская мова умоўна пад забаронай. То бок гэта мова агрэсара, і яна проста гучыць для атачэння вось як мова агрэсара. Ну, у мяне, напрыклад, ёсць такія прыклады, калі дзеці украінскія і беларускія размаўляюць паміж сабой, кожны на сваёй мове. І гэта таксама добра выглядае, таму што мы разумеем украінскую, а украінцы разумеюць беларускую, і руская мова тады абсалютна не патрэбная.
Я думаю, что варта просто позаймацца абавязкова з псіхіатрам, псіхатэрапеўтам, з псіхолагам і зняць вось гэтую праблему у дзяўчынкі, а ёй проста растлумачыць, што сітуацыя такая, што яна на самой справе не руская, а беларуская, і хацелася б, каб, канешне, размаўляла на сваёй, калі ўмеюць. Калі не, ну, тады трэба гаварыць і з выкладчыкамі, і з дзецьмі, і растлумачыць, што проста якая сітуацыя ў Беларусі і чаму дзяўчынка гаворыць па-руску, а не па-беларуску. Што ў нас проста знішчаныя беларускія школы, знішчаная беларуская мова, і для яе камунікаваць вось так лягчэй. Я думаю, што ўсё трэба тлумачыць. Аба ўсім трэба размаўляць. Ну, от вы гаворыце, у мяне такі, ведаце, яшчэ прыклад в маёй галаве. Дзіцёнак яму ўжо зараз 8 год, яны 3-й год у Польшы, і ён даволі добра адаптаваўся да польскай школы і да польскай мовы. І вось ён разам з татай пайшоў там этот гімнастычны зал, яны пайшлі, і там бацькі сабе займаюцца, а дзеці займаюцца сабе. І этот малы, ён пачуў, што некаторыя з дзяцей гавораць расійскай мовай, і іншыя польскія дзеці ім таксама зрабілі заўвагу. І этот малы беларус сядзіць, прыйшоў, кажа: я так стараўся сябе не выдаць. Я рабіў усё, што я магу, каб толькі яны ж не зразумелі, што я магу гаварыць па-польску, што я магу гаварыць па-расейску альбо па-беларуску. Я б хацеў быць сапраўдным палякам. Это вот такі малы, вот дзіцёнак 8 год, у яго такі падыход. Ці не бачыце вы тут рызыкі, што беларускія дзеці, яны знаходзяцца ў такой сітуацыі, што, магчыма, і беларускай мове тут месца няма? З гэтым ёсць таксама непростая сітуацыя, таму што на сённяшні момант вось гэтыя хвалі супраціву іміграцыі, іміграцыйным працэсам, якія ідуць з Украіны і з Беларусі, яны існуюць у Польшчы. Гэта немагчыма адмовіць, што на гэтым нават палітыкі, якія зараз ішлі на выбары, яны гаварылі пра гэта і, на жаль, у адмоўным часцей выглядзе. Што можна сказаць пра гэтага хлопчыка, што яму сорамна быць беларусам умоўна, да? І яму хацелася б быць палякам і размаўляць на польскай мове. Калі гэта тычыцца альбо канкрэтнага класа, альбо канкрэтнай групы спартовай, то яшчэ раз паўтараю, што варта, канешне, размаўляць у першую чаргу. То бок размаўляць так, каб гэта было зразумела, што кожны мае сваю асаблівасць, што ў кожнага ёсць свая краіна, свая мова, і што гэты хлопчык умее гаварыць па-польску, таму што ён жыве ў Польшчы і вучыць. І за гэта трэба дзякаваць яму і радавацца, што гэтае дзіцё не спрабуе толькі на сваім размаўляць і застацца ў сваім атачэнні, а што ён якраз інтэгруецца ў гэтую прастору. І заклікаць, можа быць, тых же самых сяброў паспрабаваць тое-сёе гаварыць і на іншай мове. Напрыклад, дзякуй альбо прывітанне. Я думаю, што гэта магло б спрацаваць. Канешне, гэта вельмі непроста. Гэта таксама мусіць ісці праз сям'ю і праз дарослых, настаўнікаў, выхавацелей, трэнера спартовай секцыі. То бок гэтым трэба зацікавіць абавязкова людзей, якія знаходзяцца, дарослых людзей, якія знаходзяцца ў атачэнні гэтага хлопчыка. А як вы бачыце праблему білінгвізму? Як яна стаіць для беларускіх дзяцей? Таму што я думаю, што абсалютна яна ўплывае і на псіхалагічны стан дзяцей. Ведаеце, я якраз лічу, што это не праблема, а што это якраз магчымасць, да, што это проста супер, што яны трапляюць у эту сітуацыю, і гэта білінгвізм альбо полілінгвізм. Это вельмі класна. Я проста на прыкладзе сваёй сям'і магу сказаць, што гэта магчымасць, і яна вельмі развівае дзяцей, таму што, напрыклад, у маёй сям'і маленькія ўнучкі размаўляюць на мове таты беларускай, на мове мамы украінскай, на мове асяроддзя польскай, на мове сяброў рускай, таму што шмат хто з сяброў размаўляе на такой,
І на ангельскую яны вучаць проста дадаткова, каб яе разумець і вывучаць і так далей. І, канешне, гэта, як спецыяліст, я скажу, што гэта ўплывае на пачатак маўлення, што звычайна, калі некалькі моваў і некалькі вось гэтых гукавых хваляў, галасавых хваляў накладаюцца, дзіцё можа проста з затрымкай пачаць сваё маўленне, таму што яму трэба раскласці па палічках кожную з гэтых моваў і потым як бы назбіраць вось гэты слоўнікавы запас і з гэтага пачынаць гаварыць. Але пазней гэта вельмі слушна, калі ў дзяцей багаты слоўнік, калі ў іх мазгавыя працэсы ідуць вельмі дынамічна, таму што трэба пераключацца з адной на другую. Калі яны могуць проста размаўляць з асяроддзем, это ты столькі разоў чалавек, колькі ты ведаеш моваў. Это ўжо даўно вядомая рэч. Таму я б сказала так, што на пачатковым этапе для кожнага беларуса, які сюды патрапіў, канешне, вось гэта праблема білінгвізма, то бок розныя мовы ў сям'і і ў атачэнні, яна цяжка ўспрымаецца, таму што проста ты не можаш выказацца, ты не можаш адразу камунікаваць. Але пазней дзеці на параўнанні з дарослымі вельмі хутка хапаюць і словы, і слоўнік, і ўжо праз некаторы час яны шчабечуць там на дзіцячых пляцоўках і ў школах, і праблемы з гэтым няма. Калі ў мяне мой сын быў, да, ён вучыўся в Беларусі в польскай школе. І вот быў таксама этот білінгвізм. І ён праз 3-4 месяцы ён пачаў казаць так: «Мама, у мяне няма алукаў». То бок ён спалучаў канчаткі з польскай мовы, а слова з беларускай мовы. І это абсалютна давалася яму цяжка, і это ўплывала на яго вынікі в школе. Яму было цяжка. І вот я маю, можа, такі прыклад вот гэтага білінгвізма. То што б тады бацькі маглі зрабіць, каб дапамагчы дзецям, калі у дзіцяці, магчыма, ёсць нейкія там фанематычныя асаблівасці, альбо там ёсць дыслексія, дысграфія ёсць. І наверх накладаецца этот білінгвізм. Што рабіць тады? Прыклад вашага сына вельмі такі яскравы і цікавы і, скажам, сустракаецца даволі часта, асабліва ў больш такога сталага ўзросту дзяцей, напрыклад, студэнтаў, якія паступаюць вось у польскія вузы, універсітэты, ВНУ. Справа ў тым, што проста беларуская мова і польская мова вельмі падобныя. То бок гучанне словаў, часта самі словы, напрыклад, алувкаў, алоўкаў і так далей, яны вельмі падобныя. І таму першы час якраз вось атрымліваецца гэтая блытаніна, таму што яны гучаць вельмі падобна адзін на другой. Але з цягам часу ўсё ж такі, яшчэ раз паўтару, па палічках гэта раскладаецца. Я думаю, што ваш сын сёння можа гаварыць і на той, і на другой, і ў яго няма ўжо такой праблемы, правда? Мусіць прайсці некаторы час. Але ў той момант, калі вось такая цяжкасць ёсць, і фанетыка-фанематычны слых мы адчуваем, што ён не да канца сфармаваны, то бок дзіцё не можа разлічыць гэтыя фанемы словаў, то проста спецыяльна трэба з гэтым дадаткова працаваць. Па-першае, гэта можа быць спецыяліст. І спецыялісты сёння працуюць не толькі офлайн, то бок вы можаце прыйсці да спецыяліста. Вы можаце онлайн атрымаць заданні, і калі вы адказныя бацькі, то вы як бы можаце проста дапамагчы свайму дзіцёнку і рабіць практыкаванні спецыяльныя, якія дапамагаюць яму вось гэтыя мовы раскласці па гэтых палічках. Это раз. А другое, як толькі сфармуецца фанетыка-фанематычны слых, ужо больш-менш так дакладна, то і праблемы з дысграфіяй яны знікнуць. Ну, дыслексія – это іншая рэч. Это можа быць такая як бы генетычна народжаная рэч, якая можа знікнуць, а можа не. Гэта ў кожным выпадку нешта такое своеасаблівае. Але з гэтым проста трэба працаваць. Хачу нагадаць, што слых такі, спецыфічны слых, фанетыка-фанематычны, фармуецца толькі к канцу пачатковай школы, то бок это к 10 гадам. Таму, калі ідзе працэс ранейшы, то гэта нармальна. Бацькі часта гавораць пра тое, што калі мы былі ў Беларусі,
там дзіцё вельмі добра разумела і давала вельмі добрыя вынікі у выглядзе адзнак, да, і бацькам важны это вот адзнакі. І гаворыцца, калі дзіцё прыехала сюды в Польшчу, то яно моцна прасела па выніках, вот, калі лічыць па адзнакам. Вот як вы думаеце, чаму беларускія дзеці, якія абсалютна таленавітыя, напрыклад, у матэматыцы, і яны тут матэматыку вырашаюць і даюць, а вот все астатняе, у ўсіх астатніх сферах яны прасядаюць? З чым это можа быць звязана? Ну, мы разумеем, што практычна ўсё навучанне ідзе ўсё ж такі заснаванае на маўленні, правда? Таму што падручнікі, ты чытаеш это, выкладчык табе гэта выкладае і так далей, і ты мусіш разумець той матэрыял, які табе даецца. І гэта нармальна, што не адразу, не ведаючы мову, ты можаш паказаць высокія вынікі. Але хочацца проста сказаць такім бацькам: скажыце, калі ласка, шаноўныя, а калі вы вучыцеся чамусьці новаму, у вас што, адразу супервынікі на 5 з плюсам? Дзеці могуць, таму ж дарослыя не можам, а дзеці ж могуць. У дарослых такой падыход. Ён жа дзіцё, ну што яму? Как бы ён прыстасуецца. Ну, тады, ведаеце, я б сказала, што трэба адыходзіць ад нават не беларускіх, а савецкіх прынцыпаў выхавання і лічыць, што адзнака гэта самае важнае, важны паказчык ведаў і уменняў і розуму дзіцяці, а ўсё ж такі пераходзіць на той момант, калі дзіцёнак мусіць прымяніць вось гэтыя веды, калі ён разумее, што яму выкладаюць, і проста пачакаць. Крыху пачакаць, і будзе момант, калі іх дзіця, якое паказвала высокія адзнакі і высокія вынікі, вернецца да таго ж, таму што розум-то нікуды не дзеўся. Просто дайце час. Правда. А як вы думаеце, чым адрозніваецца дефекталагічная дапамога в Беларусі і ў Польшчы? Ці ёсць розніца? Ёсць. Ёсць розніца. Па-першае, это розныя школы. І беларуская, чытай, савецкая школа, такая заснаваная яшчэ у часы там мінулага стагоддзя, это 1950, калі мы кажам там пра такіх супер навукоўцаў у этой галіне, як Выгодскі альбо Рау, яна базуецца да сей пары на гэтым. То бок, ну, напрыклад, тыя ж самыя зондавыя масажы, гэта практычна толькі такая практыка савецкіх навучальных установаў. І, што вельмі добра, гэта адпрацаваная сістэма пераходу дзіцяці ад аднаго спецыяліста да другога. То бок, это групавое лечэнне, групавое карэкцыя групавая. То бок, працуе адначасова, можа працаваць і псіхолог, і дзіцячы неўролаг, і лагапед, і дэфектолог, і так далей. І гэта такая, як бы... Мультидисциплинарный подход. Да, такая мультидисциплинарный падыход. А у Польшчы практычна толькі фармуецца зараз. І якраз тыя, хто прыехаў сюды з іншых краінаў, яны спрабуюць сфармаваць вось такую сістэму падыхода. Таму што тут ёсць такія рэчы, напрыклад, у сваёй галіне скажу, у дефекталагічнай лагапедычнай, я скажу, што, напрыклад, у нас яны не настолькі былі не тое, што запатрабаваны, не выдзеленыя ў асобную галіну. Напрыклад, праблемы міофункцыянальныя. Это маецца на ўвазе праца з артадонтамі. То бок, у нас, калі гэта прыкус ці нейкія праблемы там з глытаннем, то это ўсё ўваходзіць у сістэму канкрэтнага захворвання. Напрыклад, там рыналалікі альбо дзеці з дзіцячым цэрэбральным паралічом і так далей. Тут гэта абсалютна асобая галіна, гэта асобыя дысфункцыі, якія проста вывучаюцца дадаткова. І, напрыклад, калі ў нас вось гэта стымуляцыя, як я казала, зондавымі масажамі, яна можа прыспешыць дынаміку карэкцыі, то тут на базе вось гэтых проста артыкуляцыйных практыкаванняў это проста такое больш час больш расцягваецца, больш зацягваецца, і нашыя бацькі, вось беларускія, яны бывае кажуць, што ў садочку нічого не робяць. Вось дзіцё пайшло ў спецыялізаваную групу, а ніякіх вынікаў, нічога такога няма, таму што як бы няма вось гэтай дынамікі. Это проста розныя школы,
трэба разумець гэты падыход. Вось. Ну і плюс самае галоўнае, я б сказала, што у нас мы трапляем на прасткі да спецыяліста. То бок вы можаце запісацца і патрапіць да лагапеда альбо дэфектолага адразу. Тут все ідзе абсалютна праз сямейнага доктара. Спачатку вы мусіце патрапіць да яго на прыём, а потым уже пасля гэтага ён скіруе вас да спецыялістаў. І калі гэта вы працуючы чалавек і плаціце падаткі, то па сістэме нарадовага фундушу здоров'я вы можаце чакаць запісу да спецыяліста ад 40 да 70 дзён. Таму што гэта яшчэ залежыць ад таго месца, дзе вы жывіце. Калі гэта вялікі горад, такі як Варшава, там Вроцлаў, Гданьск і так далей, то калейка чарга вялікая, і вам прыйдзецца даволі доўга чакаць. Але калі у вас ёсць жаданне, то ёсць і рускамоўныя, і беларускамоўныя спецыялісты. Гэта можна паглядзець на такой старонцы «Знаны лекаш», і там можна проста знайсці такого спецыяліста, альбо нават проста запытаю гугла, і табе таксама там дадуць такія парады, вось, і тады патрапіць на прасткі. Але гэта, канешне, ну, скажам так, трэба пашукаць у сваім месцы такога спецыяліста, па-першае, а па-другое, гэта будзе каштаваць. Таму што НФЗ – это як бы аплата дзяржавай, можна сказаць, вашымі падаткамі, якія ўжо аплачаны раней. Уяўляю, як бацькам цяжка. Непроста. Асабліва, калі ў дзяцей ёсць праблемы са здароўем. Так. То як беларускім бацькам, якія эмігравалі і самі знаходзяцца не дужа ў стабільным стане, псіхалагічным, скажем так, як ім разабрацца вот в этой абсалютна новай сістэме падыходаў да аказання медыцынскіх і адукацыйных паслугаў? Ну, па-першае, у нас як бы ў кожным месцы, я не ведаю, пра Літву я гаварыць не буду, таму што я не сутыкалася з сістэмай медыцынскай аховы ў Літве, але ў Польшчы я хачу сказаць, што у нас тут існуюць некалькі беларускіх пляцовак, такіх як вось там, дзе мы зараз з вами знаходзімся. Гэта беларускі дом, гэта моладзевы хаб, гэта розныя як бы пляцоўкі беларускія, дзе працуюць праўнікі, юрысты, альбо працуюць проста дасведчаныя спецыялісты, якія падказваюць розныя рэчы. То бок і як легалізавацца тут, і як аформіць медычную страхоўку, і як далей там паступаць, і як сёння атрымаць пенсійныя сродкі з Беларусі альбо ўжо тут і так далей. То бок на сённяшні момант гэта ўжо не пустэча. Гэта ўжо як бы сітуацыя, у якой вы можаце атрымаць парады, атрымаць кансультацыі, атрымаць магчымасці. І, скажем так, яны скіруюць вас, напрыклад, да людзей, якія працуюць у гэтай галіне. Шмат хто з беларусаў, беларускіх псіхолагаў, беларускіх дэфектолагаў, беларускіх невролагаў працуе тут. Ёсць ужо такія медычныя пляцоўкі, дзе прымаюць на рускай і беларускай мове. І таму можна проста пашукаць. Проста калі ў бацькоў ёсць, і яны адчуваюць, што ёсць такая сітуацыя, то варта не чакаць, а зноў-такі размаўляйце, запытвайце. Язык да Кіева дайдзе. Я думаю, што тут ёсць яшчэ праблема псіхалагічная, такі бар'ер, что мы были в той системе, где мы пришли, взяли этот квиточек, талончик, этот, да, и нам обовязанные так, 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 так и так. То бок нам не трэба ходить и шукать. Есть поликлиника, ты туда приходишь, и тебе кажут, вот это, вот это, вот это и вот это. А ты еще там этой ногой не хочу, альбо не буду. Тут так абсолютно не працуе. І мне падаецца, тут яшчэ этот бар'ер ёсць. Тое, што мы абсалютна з розных сістэм выйшлі. І людзі, якія прыехалі год альбо два, яны не надта адчуваюць, якім чынам знайсці тут спецыяліста. І калі абсалютна глыбока, я пра это думала, гэта гаворыць пра тое, што наша беларуская сістэма аховы здароўя, адказнасць за этого пацыента, эту адзінку, брала на сябе. І мы, беларусы, абсалютна не прывучаны да таго, каб браць адказнасць за сваё здароўе на саміх сябе.
А тут усё наадварот. Тут табе трэба, ты шукаеш. Ты глядзіш за этой дыспансерызацыяй, то бок ты зацікаўлены. Дзяржава зрабіла правільную рэч, паклала адказнасць за маё здароўе на мяне. Згодна. А мы не можам, таму што мы столькі год пражылі в той сістэме. І нам абсалютна складана зразумець, ну как это так, мне не тэлефанует педыятр, медсестра не тэлефанует, што трэба на прыщепку малому, что-то они там не выконваюць сваю працу. Вот у нас бы в Беларусі давным-давно бы ўжо патэлефанавалі, заставілі бы, на флюорограф бы завялі, вот за ручку бы нас вадзілі. А тут ніхто нікога не водзіць за ручку. Мне падаецца, в этом вот это вот ёсць праблема. Што я скажу на гэта? Па-першае, я думаю, што людзі, якія прыехалі сюды, альбо ў іншыя краіны, у Грузію, у Літву ці яшчэ кудысьці, у Польшу таксама, гэта якраз людзі, якія прывучаныя браць адказнасць на сябе. І нават тыя, што прыехалі не па палітычным, па эканамічным, гэта таксама тыя, што не змаглі працаваць сваім адкрытым бізнесам і так далей. Таму хочацца проста сказаць, што і ў гэтай галіне вы мусіце праяўляць сваю актыўнасць, так як вы праявілі яе на радзіме. То бок шукайце, грукайце, запытвайце і так далей, таму што гэта важна. Справа ў тым, што проста, на жаль, бальшыня нашых беларусаў, грамадзян беларускіх якраз і засталіся ў той сістэме, калі табе ўсё прыносяць, усё табе падаюць, і таму мы з вамі знаходзімся не дома, таму што нас пакуль што меншасць. У нас якраз тых, хто не захацеў з гэтым згадзіцца, тых, хто хацеў бы ўзяць на сябе адказнасць, развіваюць сваю краіну. Таму проста все можна знайсці. Ведаеце, я скажу проста вось на прыкладах сябе і сваіх знаёмых, што спачатку, калі мы прыехалі вымушана прыехалі у Польшчу, нам здавалася, што сістэма медычная тут ну проста кашмар. На параўнанні з Беларуссю ты там не так можаш выклікаць там хуткую дапамогу, ты не так можаш пайсці да доктара, у цябе там не так это атрымліваецца. Ведаеце, праз некаторы час у мяне няма такога адчування ўжо. Таму што я ведаю, як это працуе. Як працуе гэта сістэма. Мы выбралі, можна сказаць, спецыяліста вось гэтага сямейнага доктара. Дарэчы, яна ў нас беларуска, з Менску. Вось, якая тут уже прайшла поўны курс адаптавання сваіх дыпломаў і так далей, і працуе ў польскай медычнай установе. Спачатку была якраз полька, проста яна з'ехала, але таксама цудоўны спецыяліст. І проста можна выбраць гэтага спецыяліста, а не тое, што ты прывязаны дзесьці, як мы былі прывязаныя да свайго участка, і невядома, хто там на тым участку, можа быць, табе гэты спецыяліст, ты яму не давяраеш. Так таксама бывае. Ёсць эмпатыя няма, ёсць такое ўзаемаразуменне ці няма. Это раз. Другое, мы разумеем, як працуе эта сістэма. Гэта значыцца, што з доктарам трэба параіцца, і цябе скіруюць, і ты на самой справе можаш пашукаць, дзе ты запішашся на прыём. І я вам скажу, што можна запісацца і нават у такія цэнтры, у якія ў нас трэба 3 скіравання, каб патрапіць. Напрыклад, там РНПЦ, як у нас называлася, да, там у такія супер-пупер цэнтры. Тут можна, у прынцыпе, проста пашукаць у інтэрнэце, напісаць туды пісьмо, далучыць сваё скіраванне, і, канешне, ты пачакаеш, но чакаць ты можаш месяц, паўтара. Калі гэта, скажем так, не тэрміновая рэч, калі ты, напрыклад, маеш такое захворванне, дзе табе трэба увесь час назірацца ў доктара, то ты, ў прынцыпе, пасля гэтага становішся пацыентам сталым. І ты далей проста да гэтага доктара, да гэтай пляцоўкі ты можаш хадзіць пастаянна. А тое, што тычыцца тэрміновых выпадкаў, калі, ты прыходзіш, кажуць, у шпіталь, і ў мяне там 4 гадзіны. Да, 4 гадзіны, добра, а то і 8 і так далей, але ты сядзіш столькі, таму што ў цябе няма пагрозы для жыцця. Калі ў цябе ёсць пагроза для жыцця, табе даюць чырвоны знак,
і ты першы тут жа патрапляеш на дапамогу. Калі гэта не, то можа быць жоўты, зялёны, і табе прыйдзецца пачакаць. Ну, это нармальна, калі пры табе прывезлі чалавека пасля аварыі, і там здарылася аварыя, і для яго проста пагражае яго жыццю. Канешне, мы мусім проста ў гэты час пачакаць. Хуткую дапамогу таксама выклікалі, гэта не каштуе грошаў. Прыехалі, зрабілі тое, што трэба. То бок проста трэба ўвайсці ў гэтую сістэму, разумець і быць актыўным. Маецца на ўвазе не чакаць, што табе хтосьці на самой справе на сподачку прынясе, а ўсё ж такі праяўляць ініцыятыву. А чаму беларусы такія сціплыя, альбо вы кажаце, што неактыўныя? Чаму яны баяцца в эміграцыі запытваць? А чого это вы так обагульняете, спадарыня Ольга? Я б не сказала, што беларусы... Я кажу тое, што мне людзі кажуць. Бок яны рэальна баяцца, яны не ведаюць. І яны баяцца это зрабіць. Яны сядзяць, вот как бы і чакаюць. Яшчэ раз паўтараю, што зараз ёсць у каго запытаць. Ёсць у каго запытаць, это ёсць у інтэрнэце, ёсць такія нашыя пляцоўкі, дзе проста можна запытацца, і табе дадуць чалавека параду, сёння нават за ручку водзяць. Вы ж ведаеце, што людзям, якія, напрыклад, выйшлі з турмы і прыехалі вымушана, эмігравалі, то проста як бы куратар даецца, які побач з табою увесь час і перакладзе, і перакажа, і за руку завядзе. Таму проста трэба як бы пашукаць гэта, і я думаю, што ўсё спраўдзіцца. Дапамога Не ёсць. проста, але все можна зрабіць. Так. І проста параўноўваю нават яшчэ з 3 гадамі таму, гэта зусім іншая сітуацыя, значна лепшая. А до 2020 года, я так думаю, наогул тут, хто прыязджаў, самі Цяжэй разбіраліся было, канешне, таму што, па-першае, наша вымушаная дыаспара была меншая. Ну, скажем так, это мы не можем назваць эмігранты, это хутчэй людзі вымушаныя пакінуць сваю радзіму. І яна, па-першае, была меншая, а па-другое, такая больш разрозненая. Таму што, напрыклад, тыя ж праграмы, якія існавалі вось гэтыя польскія, яны не канцэнтравалі людзей ў адным месцы. Это былі проста па розных гарадах, на розных універсітэтах вучыліся, на розных пляцоўках і так далей. А цяпер проста людзі, ёсць такая канцэнтрацыя хорошых нашых моцных дыаспар і ў Беластоку проста суперская. Там настолькі атмасфера цудоўная, людзі узаемна, людзі паміж сабою кантактуюць цудоўна. Гэта Гданьск, там таксама ёсць, Вроцлаўская, таксама вельмі вялікая, Варшаўская. Ну, тут такія, як заўсёды ў сталіцы, такая можа быць атамізаваная, але ўсё ж такі таксама ёсць такія пляцоўкі. Таму я кажу, што сёння, канешне, сітуацыя значна лягчэйшая. То бок, калі ты хочаш інтэгравацца, калі ласка, вось табе Польшча, калі ты хочаш адчуць сябе беларусам, то і спектакль, і канцэрт, і медыцына, і дапамога, і юрысты, все можна знайсці. І свае майстры цырульнікі, і свае майстры дактары, все, што хочаш. Ці можаце вы даць парады, на што бацькам трэба звярнуць увагу, каб своечасова знайсці тыя дэфекталагічныя праблемы, якія ёсць у дзяцей, і своечасова звярнуцца за дапамогай? З аднаго боку, кожнае дзіцё індывідуальна. І, канешне, параўноўваць з тымі іншымі навакольнымі дзецьмі, якія вось там у суседзі ўжо гавораць у гэтым узросце, а ў маёй яшчэ не. Вось у гэтым папоўз, а ў гэтым не. Поўнасна не варта. Але з другога боку, все ж такі ёсць вось гэтыя ступені развіцця, на якія важна вельмі звярнуць увагу. І тут галоўны чалавек — это мама, канешне, калі гэта мама, альбо там бабуля, хто там знаходзіцца больш часу за гэтым дзіцём. І, канешне, трэба звяртаць увагу ў першую чаргу, нават калі дзіцё яшчэ не размаўляе, на тое, як ён рухаецца. Ці ёсць у яго праблемы, напрыклад, з тым, што хтосьці там ножку цягне, альбо не так паварачваецца, альбо не можа смактаць, як трэба малачко, альбо там ручка зацякае, як быццам бы дзіця. Дзіця гэта паказвае альбо плачам, альбо мы за гэтым назіраем. І, канешне, гэта прапускаць проста не варта. Калі вы заўважылі, што штосьці не так, што штосьці вам падаецца крыху не спрацоўвае, то чым раней вы звернецеся, тым лепш. Гэта я гавару пра такія рэчы, як рухі,
развіццё фізіялагічнае. фізіялагічнае. Калі мы будзем гаварыць ужо пра маўленне, то у маўленні можна як бы пачакаць даўжэй. Праўда, паглядзеўшы на тое, ці дзіцё гуліць ля печа ў час. І тут таксама можна параіцца з сяброўкамі. 4, 6, 7, 8 месяцаў. Вось у гэты час дзіця мусіць нешта з вамі размаўляць на сваёй мове. Там, і так далей. Вось. Калі не, значыцца, гэта абавязкова оталарынголаг, таму што ці ён чуе. Па-другое, гэта абавязкова мусіць быць спецыяліст, артадонт ці дзіцячы тэрапеўт, якія проста паглядзяць, педыятр, якія паглядзяць, што ў яго з моўным апаратам, з артыкуляцыйным апаратам. Гэта таксама невролаг, які мусіць таксама гэта паглядзець. А калі, напрыклад, вось у нашым полілінгвічным, білінгвічным атачэнні ён не гаворыць там да 2 гадоў, напрыклад, нічого страшнага. Таму што вот тут якраз спрацоўвае вось гэтая сістэма індывідуальнага падыходу. Дзіцё, калі вы бачыце, што рэагуе на вашы просьбы, прынясі, пакажы, а што гэта, там яшчэ штосьці. Калі ён адклікаецца, адгукаецца вельмі актыўна, то ўсё ў парадку. А калі вы бачыце, што проста не рэагуе, зноў-такі вось гэтая грона спецыялістаў мусіць яго паглядзець, а загаворыць, ну, у каго як. Хтосьці можа загаварыць там пасля 3, хтосьці ў 2, а хтосьці ў 4 і пасля 4. Проста ўжо калі пасля 4, калі ёсць праблемы нават в вымаўленні, не можа сказаць простую фразу, напрыклад, там «дай лялю», альбо там «хочу піць». Да. Калі вось гэта не можа сказаць, то, канешне, трэба звяртацца да спецыялістаў. То бок вы свой, аддаю вам павагу, вы свой стары такі, ну, назапашаны савецкі досвед адціснулі. Тое, што там в год дзіцё мусіць сказаць «мяне завуць так-то», зараз это все старыя нормы. Гэта, ведаеце, няма нормы. Вось як такавой проста няма нормы, таму што як бы дзіцё развіваецца па сваёй схеме. Это вельмі залежыць ад таго, што адбываецца ў сям'і, колькі часу яму выдзяляюць бацькі. Ну, я абсалютны праціўнік таго, чтоб затыкалі дзіцёнка тэлефонам, планшетам ці тэлевізарам, таму што проста хочу сказаць, што нашыя моўныя хвалі абсалютна адрозніваюцца ад усіх гэтых забавак, ад усіх тэлевізараў. Дзіця не ўспрымае тое, што яму кажа там цацка-забаўка, там му, там яшчэ штосьці. Дзіцёнак не чуе гэтага, паверце. Давайте еще раз, это вот просто повторим, это абсолютно важный момент. Тое, што як гаворыць чалавек, як гаворыць дэвайс, это абсалютна розныя рэчы. Дзіця не чуе і не бачыць таго, што вы яму паказваеце ці расказваеце. Ад гэтага ён не навучыцца гаварыць. Ён навучыцца гаварыць толькі ад маўлення. Ад чалавека чалавеку. Таму, калі вы хочаце, чтобы ваше дзіця размаўляла, размаўляйце з ім. І самае галоўнае, это вось прыгожыя вусны у вас, Вольга. Вось мама, якая адчувае, што дзіцё не гаворыць. Калі ласка, нафарбуйце толькі пры ім, каб ён не пужаўся, што была мама такая светленькая, тут раптам у яе чырвоныя вусны. Вось разам намалявалі, і тады, щоб ён проста назіраў, як варушыцца роцік, як вусны варушацца, як твар, як ён рэагуе і так далей. І каб ён бачыў у вас твар у твар і чуў. А ўсё астатняе проста будьце, не ведаю, журналістам ці чымсьці, суправаджайце ўсё, што вы робіце словамі. Давай мы з табою пойдзем зараз, возьмем лыжку. А гэтай лыжкай, бачыш, мы будзем есці. І у вас к вечару проста мусіць балець язык. Вы мусіце проста, у вас мусіць усё балець, таму што вы бясконца гаворыце. І паверце мне, гэта дасць вынік. Сітуацыя складаецца такім чынам, што ўсё больш і больш бацькоў, вот я назіраю это, дзеці, якіх скончваюць школы, яны імкнуцца, каб дзеці атрымоўвалі вышэйшую адукацыю, напрыклад, у Польшчы. Што б вы параілі бацькам, якія аддаюць сваё дзіцё жыць самастойна ў іншай краіне, і эта краіна зараз з такімі межамі, калі не наездзішся? Згода. І плюс яшчэ, што калі гэта хлопчык, то ўвогуле можа закрыцца для яго мяжа, таму што ў любы час табе могуць
перакрыць шлях, і ты проста будзеш невыязны, нават калі ты дзесьці вучышся. Ну, трэба быць да гэтага гатовым. На прыклады каліноўцаў, якімі вось я займалася, якія ездзілі не адзін год, вось прыклады мае асабістыя паказваюць, што бывае так, што, напрыклад, нашыя дзеці 8 гадоў не былі дома. Пасля 2006 года, калі ў іх былі заведзеныя крымінальныя справы, вось, яны 8 гадоў не маглі прыехаць дадому. І межы былі адкрытыя, не так, як зараз, і магчымасці былі. Але альбо ты тут, альбо мог сесці ў турму, прычым па фальшывым абвінавачванні. Таму бабулі, дзедулі прыязджалі сюды, і мы прыязджалі сюды. Это, канешне, вельмі балюча, але, на жаль, так бывае. Калі вы выбралі, што дзіцё будзе вучыцца, можна сказаць, у свабодным свеце, у яго будзе зусім іншае адчуванне сусветнай сітуацыі. Таму што тое, што сёння грузяць у галовы нашым дзецям, это проста жахліва. Это у мяне выклікае проста страшнае шкадаванне. А калі дзеці едуць у сусвет і разумеюць, як пабудаваная сусветная палітыка, што адбываецца, хто агрэсар, а хто сябра, гэта вельмі важна. Ну і з другого боку, я лічу, што дзеці мусяць з'язджаць з дому. Таму што калі дзяўчынка можа быць, хаця это такая сегрэгацыя, як бы такое аддзяленне, но не па прынцыпу гендера, яно хутчэй па прынцыпу таго, што хлопчык, я лічу, гэта такая на некаторы час проста прырода так зрабіла, што ён мусіць быць апорай у сям'і. Напрыклад, калі ягоная жонка нараджае дзіця, яна не можа ў гэты час працаваць, і на хлопчыка, канешне, адказнасць хаця б у гэты перыяд кладзецца большая. І таму, калі хлопчык ад мамінай лядоўні пераходзіць да лядоўні жонкі, то гэта, канешне, не вельмі добрая сітуацыя, калі ён не навучыцца распараджацца фінансамі, не навучыцца зарабляць, не навучыцца сам сябе абслугоўваць і потым дапамагаць і абслугоўваць сям'ю. Таму я лічу, што гэта добра, калі дзеці з'язджаюць. Вось. Добра было б, калі б мы з'язджалі ў свае гарады. Добра было б, калі б свет быў адчынены, і ты ведаў, што ты паехаў, а на вакацыі вярнуўся, а табе дзверы адчыненыя. Але свет такі, які ёсць, вось, і это, канешне, выбар і самога маладога чалавека. Ён мусіць узважыць, якія ў яго могуць быць наступствы вось гэтага паступлення. І выбар сям'і. Райцеся, прымайце рашэнне. Ну, разам з тым свабодным светам, бачыце, я какой-то скептык крышку. Разам з тым свабодным светам тут ёсць большы доступ да наркотыкаў і меншая сістэма пакарання. У адрозненне ад Беларусі, я лічу, што это правільна, натуральна, нармальна, але тым не менш это даступнасць стварае. Жабкі працуюць да якой гадзіны з алкаголем? До 1 гадзіны ночі? Таксама па-рознаму. Да, не ў кожным месцы, не кожная жабка. Даступнасць вот этих спакус, якія абсалютна зачыненыя. І тут Беларусь ідзе па гэтым, это не то, что там советским, я не ведаю, по якім на шляху ідуць. Там все забаронено, какой-то там 10 грамм чагосьці, там 10 год люди молодые заезжают. И это абсолютная трагедия для нас, як для народа. Потому что люди, дети, молодые люди, которые сидят по наркотиках, яны абсолютно не мусяць там сидеть столькі год. Наказание, конечно. Да, при этом нема реабилитации программ, реабилитации нема. Это вот то, что есть у Беларуси, это одна вельми такая сжатая умоўная система. А тут атрымоўваецца свобода. И это, вот у меня, як у маці, выклікае пэўныя перажыванні. Не просто пэўныя перажыванні, абсолютно такія, малююцца дзіўныя карцінкі, як так зрабіць, каб дзіцё яно туды не ўвайшло. А палякі шмат п'юць.
Ну, зноў абагульняеце. Это то, Я что думаю, люди- што ў кожнай нацыі п'юць, і беларусы, дарэчы, п'юць больш. Не менш, больш? Больш. Гэта ўжо Але спраўджанае. беларусам нельга, калі яны вып'ют, на вуліцах так паводзіць сябе, як палякі Зато паводзяць. суіцыды ў іх таксама шмат з гэтага, таму што тасклівая сітуацыя і яны адчуваюць сябе непрыдатнымі. Я буду гаварыць не як проста там маці, альбо я ўжо бабуля. Я буду гаварыць як чалавек, які практычна, як я казала, 16 гадоў займаўся студэнтамі праграмы Каліноўска, дзе высокая стыпендыя, вышэйшая нават, чым польская стыпендыя, і гэта спакуса, згодная з вамі. Прыязджаюць дзеці, якія акунаюцца ў іншае асяроддзе, у якім шмат што дазволена, шмат што ёсць, і плюс у іх яшчэ і грошы ёсць. О, ну проста супер. Але ведаеце, я вам скажу, што я не магу назваць, акрамя некалькіх чалавек, якія проста вярнуліся ў Беларусь, але гэта не была такая сітуацыя, што з-за таго, што яны там сталі наркаманамі ці штосьці, яны проста не прыжыліся. Можа быць, псіхалагічна ім штосьці не пайшло. Я не магу назваць ніводнага чалавека, ніводнага студэнта, які б скаціўся вось у такія праблемныя рэчы, як алкагалізм, альбо наркаманія, альбо яшчэ штосьці. Спрабавалі так. Это я вам дакладна скажу. Што спрабавалі, і прычым самыя найлепшыя бывае, самыя лепшыя дзеці, якія там выдатнікі, якія проста супер-пупер. Але, напэўна, іх трымалі так трошкі моцна дома, што ім хацелася распаволіцца, разняволіцца, тым больш, што это магчыма. Але тая база, якую далі дома, то бок база прынцыпаў, база вось гэтага добра-дрэнна, як бы яна спрацавала. То бок праз некаторы час, паспрабаваўшы гэта, адчуўшы, чалавек проста з этого выйшаў. І я хочу сказаць, што это былі нават і былі і дзеці такія лайдачнага характару, то бок тыя, якія былі на радзіме такія, як это сказаць, распаволеныя, разняволеныя. І тыя, якія былі, відавочна, найлепшымі там выдатнікамі, яны все праз некаторы час абсалютна вярнуліся ў сваю галіну, і гэтыя грошы ўжо умелі ашчаджваць, і бацькам дапамагалі, і нават проста збіралі нават свае стыпендыі, каб дапамагчы бацькам. Потым з гэтых вось спакусаў выпіць, закусіць, гэта часцей перакідвалася на спакусу: магу паехаць у Берлін на выходныя, магу злётаць у Мілан, магу, як бы яны проста адчулі вось у гэтым балансе, што ёсць выгоды, якія значна цікавей, чым вось такая спроба такога цёмнага свету. Не магу у вас не запытаць, таму што у вас ёсць, як мне падаецца, я нават упэўнена, это моя асабістая ўпэўненасць, што у вас ёсць унікальны досвед параўнання эміграцыі 2006 года і эміграцыі 2020. Так. Як вы думаеце, у чым ёсць падабенства? Вот першае, што б мне хацелася пра падабенства, ну, розніца зразумела, як тут, я думаю, мне і гледачам зразумела. Вот у чым ёсць падабенства 6 і 20? Падабенства, што гэта у большасці як бы такое выгнанне, і для хлопцаў, як я гаварыла, яно спрацавала адразу адмоўна, таму што у іх адразу пайшоў пераслед па войску, і вось гэты пераслед да ўзросту 27 гадоў яны не маглі яго ніякім чынам пераскочыць, перакрочыць. То бок яны былі вымушаныя проста, калі ўжо паступілі па той жа праграме Каліноўскага, альбо прыехалі тут працаваць ці штосьці, яны проста мусілі да 27 гадоў заставацца тут. І гэта былі не толькі вось гэтыя вайсковыя пераследы, гэта былі розныя крымінальныя справы яшчэ дадатковыя, прыдуманыя. Напрыклад, што на плошчы там у намётах наркотыкі былі там ці штосьці, это былі проста сфабрыкаваныя справы, якія таксама цягнуліся за гэтымі дзецьмі. Але шмат хто мог вярнуцца, даехаць, яны прыязджалі, і гэта была такая сітуацыя
ну, такая больш лаяльная, скажем так. То бок ты вучышся, але можаш прыехаць, то бок супраць вось гэтых студэнтаў каліноўцаў было шмат тэлевізійных праграмаў, дзе расказвалі, што это просто жахлівыя рэчы, вось як вы кажаце, все наркаманы, все тут п'юць, невядома чым займаюцца, вучоба страшная, іх там заставляюць там, не ведаю, амаль там вуліцы месці, ну штосьці такое. ЛГБТ еще они тут все да, станут. да, яны все тут такія, вось. А ўсё ж такі дзверы ў краіну былі больш адчыненыя. А на сённяшні момант, як мы разумеем, гэта зачыненыя дзверы. То бок людзі, якія з'ехалі, яны практычна 99,9 яны не могуць прыехаць дадому, пабыць з бацькамі, нават пахаваць бацькоў ці сваякоў на могілкі. Там, гэта немагчыма проста. І вось у гэтым, канешне, гэта цяжэй. Я калісьці узгадваю сабе, як нашыя сыны, проста, калі мы прыязджалі, яны ну, не то, што беглі за машынай, але яны праважалі яе такім позіркам, што было вельмі цяжка на гэта глядзець. Вось, калі узгадваю сабе, это цяжкая сітуацыя. І я як ніколі цяпер іх разумею. Таму што некалькі разоў мы проста ездзілі ў Тэрасполь паглядзець на той бок. Як вы думаеце, чаму не атрымалася ў 6-м, чаму не атрымалася ў 20-м? Што нам перашкаджае пераламіць эту сітуацыю? Таму што вот гэты патэрналізм, пра які вы гаварылі, мы чакаем, што нам прынесуць, ён існуе ў грамадстве. І яго спецыяльна развіваюць, яго спецыяльна вырошчваюць. Таму што гэта вельмі выгодныя людзі, якія не задаюць пытанняў, ім нічого не трэба. Ім як быццам бы іх маленькі кавалак вось даюць, калі ласка. Вось бярыце, вось вам заробак ваш, хоць ён там мізерны, але гэта вы там зарабілі. Вось вам як быццам бы бясплатная медыцына, якая на самой справе аплочаная намі 100 разоў. Вось вам яшчэ штосьці, вось вам адукацыя бясплатная, што таксама не бясплатная. Вось. І людзі, не кожны можа з'ехаць, не кожны можа збегчы па розных абставінах. Хтосьці не уяўляе сябе ў іншым свеце, хтосьці прывязаны таму, што даглядае там хворых бацькоў ці кагосьці. І іх трэба разумець. І людзі проста апускаюць галаву, заціскаюцца. Вось. Ну, а на сённяшні момант это спецыяльна раскручаная хваля вось гэтага лавіна страху. Таму што больш няма на чым уладзе трымацца. І Лукашенко вельмі добра разумее, што на сённяшні момант яго не падтрымлівае беларускі народ. Вось гэта яго выступ, калі ўсе крычалі «Уходи», я думаю, што ён проста трымаецца ў яго галаве. І адзінае, на чым можна грамадства трымаць, это на страху. А страх ён паралізуе. І проста беларусы на самой справе, іх задача, наша задача назапашваць і развівацца тых, хто з'ехаў, хто у каго атрымалася ці хто цяпер знаходзіцца. Таму што нашыя веды альбо намі будуць выкарыстаны для развіцця краіны, альбо мы зможам перадаць гэтыя веды тым, хто гэта зможа зрабіць. А тым, хто ў краіне, трэба выжыць. Ведаеце, я як-то сустрэла у Бедронцы, у такім распаўсюджаным магазине партугальскім в Польшчы. Мы стаялі на касе. Было вельмі шмат людзей, таму што гэта было, напэўна, нейкае свята, і кошыкі ўсе разабралі. І проста людзі ўзялі пакеты, і ўжо ў пакеты адразу складалі, і потым на касе гэта выкладалі. Перада мной стаяла жанчына, якая таксама ў гэты пакет, і я ў пакет склала, яна ў пакет. І вось яна пасміхнулася і кажа, ну вось, ніводнага кошыка няма, но, кажа, у Польшы іх ўсё роўна больш, чым у Германії. Я кажу, а вы жывеце ў Германії? А она размаўляла па-польску. Я пытаюся, вы жывеце ў Германії? Яна кажа, ну, ўжо вось 10 год, але раней жыла ў Польшчы. І я чую яе акцэнт. І я кажу, што, а вы адкуль? Яна кажа, я чеченка. І яна кажа, што мы вымушаныя былі з'ехаць. А я кажу, а я беларуска, я з Беларусі. Яна павярнулася і сказала, ведаеце, што я вам скажу са свайго досведу? Вам трэба проста выжыць. І вы ўсё адновіце.
Як вы думаеце, пакуль мы выжываем, як это панізіць, я думаю, што панізіць патэнцыял нашых дзяцей? Панізіць? Я думаю, ну, калі выжываеш, патэнцыял не расце. Не, ведаеце. Но у кожнай эміграцыі это не намі прыдумана, гэта мы хутчэй для іх угнаення. А дзеці якраз яны павысяцца. Таму што дзеці лягчэй уваходзяць у асяроддзе. Дзеці хапаюць новыя веды. Ведаеце, чалавек, які паспытаў нармальную каву, яго ўжо жалудовым не напоіш. І таму нашыя дзеці, якія адчуваюць, што такое, якое тут навучанне, як быць як бы чалавекам адкрытым для грамадства, якія каштоўнасці сапраўдныя, што такое экалогія, што такое правы чалавека, што такое это. Ён проста зусім па-іншаму ўспрымае сусвет. І у яго ён проста разумее, што ён можа, у яго ёсць перспектывы. Што робіць з дзецьмі, якія внутрі краіны? Дзецьмі внутрі краіны Іх большасць это там. наша боль, канешне, правда. Это той генетычны код, які там зараз, натуральна, это ніякія там не вобразы, это генетычны код, які зараз там прашываецца. І гэтыя дзеці панесуць это наступным пакаленнем беларусаў. Это, ну, абсолютно не смешно. Вот мне не смешно, ніколькі. Мне просто не смешно. Это вельмі балюча. Адзінае, што мяне не то, што цешыць, а тое, што як бы дае мне надзею, я б сказала. Я размаўляю шмат з кім, вось, хто застаўся ў Беларусі і якая сёння сітуацыя ў школах, што там робіцца. І я вам скажу адзіную важную рэч такую, што вот тое, што мы сказалі, што народ беларускі не ўспрымае сённяшнюю ўладу. То бок у нас ёсць такая нават генетычная якасць у беларусаў. Калі што, усё ўспрымаць як бы здаля і не падпарадкоўвацца. Я вот, моя хата з краю, вы там сабе штосьці гаварыце, а я тут это. І я проста ведаю, як, напрыклад, праходзяць класныя гадзіны ў школах. То бок настаўнік проста нешта гаворыць, ён не верыць і дзецям не ўнушае. То бок шмат якія рэчы тых, хто такі ўжо з бліскучымі вачыма лукашэнкаўскімі адданы і выконвае это проста па закліку сэрца, я думаю, што вельмі мала. Ну, в школах не, але потым яны прыходзяць дадому, бацькі ў выжыванні, і яны кажуць, ну окей, міліцэйская школа там, ну што там, адукацыя бескаштоўная, адзенуць, будуць накормяць, яшчэ там атрымаеш неблагі заробак і будзеш в пачоце. Ну, гэтага мы ніколі не пазбегнем, таму што гэта ёсць, але міліцэйская акадэмія ці школа не такая шматлікая, то бок не так это шмат людзей. Вось. І зноў-такі, калі дома закладаецца нармальны падмурак, а ўсё ж такі мы высветлілі ў 20-м нават годзе, што гэты падмурак нармальны, што беларусы не ўспрымаюць. Мы не рускія на сёння, не расіяне, я б сказала. Таму што, калі мы бачым, што там як бы вось гэтая прапаганда, яна зрабіла, ну, я не магу сказаць незваротны. Ён зваротны, але гэта стагоддзі трэба для таго, што... Івана Грознага. Да, гэта трэба проста шмат часу, щоб вярнуць нармальнае адчуванне сусвета, то беларусы это не ўспрывалі адразу. Згадзіцеся, што нават калі ўслых ніхто не гаворыць, што гэта вайна там агрэсіўная ці штосьці, то беларусы не лічаць, што гэта нармальная вайна. Яны проста рады, што у нас яе няма, што як бы Беларусь, ну, як быццам бы не ўдзельнічае, ну, войскі не павялі. Вось. А ўспрыманне ўсё ж такі у беларусаў іншае. Яны не праглынаюць вось гэтую прапаганду, яны яе... Але ці не падаецца вам, што вот эта пасіўная пазіцыя грамадзянская, я б это так назвала. То бок яны не згаджаюцца, але і супраць не гавораць. То бок яны в такой пасіўнай, ну, мы там, да, наша хата з краю, мы сядзім, чакаем. Вольга, пра што вы зараз гаворыце? Пра зараз ці пра 20-й і 2006? Пра што? А я думаю, это было і 100 год назад, і 200 год назад. Калі вот маёй сям'і казалі, ціха-ціха, давайте не будзем сварыцца.
тихо-тихо, вот давайте тут погодимся. Не надо выступать. И я вот думаю, господи, откуда я такая взялась? И Ну вот и взялась ж. оказывается, Ну вот и взялась ж. оказывается, что позиция моих дзедоў і прадзедоў была больш паспяховая, чым моя. На сённяшні момант я не ведаю, чым это все скончыцца, паглядзім, чым скончыцца. Вы лічыце себе непаспяховым чалавекам. Я в эміграцыі, я б ніколі не хацела тут жыць. Але ў эміграцыі вы не паспяховы чалавек, вы не знайшлі сябе, вам не цікава. Я просто думаю, што это выклік, это іншая сітуацыя. Але тое, што сказаць, што вы несчастная, ну, я ж не думаю, што вы несчастная. Да, нам хочацца быць дома. Оставим это за кадром. Нам хочацца быць дома, але гэта не ёсць нешчасце, это просто іншая частка жыцця. Уявіце сабе, што вы, конечно, вас вымушана выдавілі з краіны, і нас там вымушана выдавілі. Але уявіце сабе, што вы ў нейкі момант просто паехалі б у іншую краіну папрацаваць там 5 год, як это рабілася ў розныя часы. Это таксама быў бы іншы выклік. Успрымайце гэта як магчымасць. Як падарунак. Да. Падарунак лёсу. Гэта нельга назваць падарункам, таму што гэта падарунак, якога мы не чакалі і не хацелі. Ну да, Вось. сюрприз. Я б сказала, сюрприз. Незапланаваны Успрымайце сюрприз. гэта як сюрприз, з якім трэба нешта рабіць. Вось. І я просто думаю, што не, я б не сказала, што гэта няшчасце. Гэта на самой справе выклік. Бывае цяжкі. Але гэта і магчымасць, таму што у балоце яшчэ нішто не развівалася ніколі. Заўсёды трэба цякучая рака. Яна ў нас атрымалася не па нашай волі, але мы ў ёй цячэм і мяняемся. Дзіця 2 гады ў Польшчы, а дагэтуль адказвае на любое пытанне па-беларуску. Стрём. Трэба паказваць спецыялістам, таму што у яго можа быць, ён можа проста вот этой фанетыка-фанематычны слых можа быць парушаны, альбо яшчэ штосьці, ён проста не рэагуе на гучанне іншай мовы. І тут трэба проста спраўдзіць, што адбываецца, чаму, і калі трэба проста займацца. Бацькі не гавораць з дзіцём на роднай мове, каб не блытаць. Стрём. Трэба гаварыць на роднай мове, таму што у дзіцёнка ў галаве ўсё раскладзецца па палічках. У дзіцяці ёсць затрымка маўленчага развіцця, а бацькі гэта спісваюць на двумоўе. Гэта стрём. Хто сказаў, што ў яго затрымка маўленчага развіцця? Гэта трэба спраўджваць са спецыялістам. То бок альбо адно, альбо другое, але гэта бацькі спісваць не могуць. Гэта трэба спраўдзіць са спецыялістам. Беларускі хлопчык у польскай школе гаворыць: я ні з кім не гавару, таму што яны не разумеюць маёй польскай мовы. Стрём, таму што толькі ў практыцы можна навучыцца гаварыць, і таму гаварыце, і дадзена вам будзе. То бок прыйдзе ў канцы канцоў, прыйдзе разуменне. Каб патрапіць да спецыяліста, чарга паўгады. Норм, на жаль. Таму што гэта на самой справе недахоп спецыялістаў, як, скажам, з адной краіны, там, дзе спецыялісты зарабляюць менш, едуць у другую, там, дзе больш, так і ў Польшчы тое ж самае, едуць далей у Брытанію, ці яшчэ кудысьці, дзе яны могуць зарабіць яшчэ больш. Таму, чым хутчэй вы звернецеся да сямейнага доктара, чым хутчэй вы пашукаеце, дзе вам патрапіць, тым хутчэй вы патрапіце. Бацькі кажуць дзіцяці: перажывеш, мы не такое ў 90-е перажывалі. Стрём. Гэта такі адмоўны прыклад, гэта недобра. Важна разумець, у чым праблема дзіцяці, і самае галоўнае проста даць яму адчуванне вось гэтага сяброўства, разумення, тады яму лягчэй будзе перажываць любую цяжкую сітуацыю. Дзіця сядзіць у школе 6 гадзін і не разумее ніводнага слова. Стрём. Трэба абавязкова спраўджваць, чаму так адбываецца, пачынаючы ад спецыялістаў на праверку слыха, аталарынголагаў і так далей, скончваючы спецыялістамі, лагапедамі, дэфектолагамі і гэтым. І тады будзе зразумела, ці яму трэба дадатковыя заняткі, і
і потым уже звяртацца да школы, да выкладчыкаў. Это стрём. Дзіця гаворыць праз некаторы час з акцэнтам нават на роднай мове. Норм, таму што мы не носьбіты мовы і атачэння, у якім жывем, і гэта не так страшна. Я вам скажу, што беларуская мова, тыя, хто гаворыць, мы беларусы, калі гаворым, напрыклад, па-польску, то нас лічаць віленцамі, то бок крэсамі вось таго боку віленскага, таму што наша мова гучыць мякчэй. Мы па-польску размаўляем мякчэй, чым аўтэнтычныя палякі. Таму хвалявацца не варта, а трэба разумець, што наша беларуская меладычная пераходзіць у польскую і таксама гучыць як мелодыя.